грамадства, якое малюе Авеста, гэта грамадства вельмі старажытнае. Там няма дзяржавы ці якіх-небудзь інстытутаў, звязаных з дзяржавай. Там няма гандлю, там няма нейкай інфраструктуры. Кожны чалавек у гэтым жыцці выбірае, на якім баку ён будзе змагацца. Ці то на баку дабра, ці то на баку зла. Вялікая колькасць рытуалаў мела функцыі ачышчэння, бо ў зарастрызме існавала меркаванне аб тым, што ўсе стыхіі былі сакральныя, і людзі не маглі наносіць ім нейкую шкоду. Добрый дзень, шаноўнае спадарства, з вами падкаст «Так склалася гістарычна» і я, Дзягель Ганна. Рада вас вітаць у чарговым выпуску, у новым выпуску. Я шчыра ўдзячная ўсім падпісчыкам, слухачам і спонсарам на платформе Patreon і Buy Me Coffee, а таксама я ўдзячная за падтрымку гэтага выпуску онлайн-гіпермаркету 21век.by, з якім у нас будзе ў сярэдзіне сумесная рубрыка «Не пераключайцеся». Я павінна прызнацца слухачам, што, напэўна, другой мэтай, акрамя папулярызацыі гісторыі Беларусі, у мяне з'яўляецца мэта папулярызацыі гісторыі старажытнага ўсходу, таму што інакш немагчыма растлумачыць чарговую тэму з чарговым госцем, прысвечаную старажытнаму ўсходу. Я рада вітаць у гасцях падкасту кандыдата гістарычных навук, дацэнта Анастасію Міксюк. Шчыра вітаю. Добрый дзень, Ганна, добрый дзень, шаноўныя слухачы, і перш за ўсё дзякуй за гэтае запрашэнне, бо вельмі цікава сапраўды пагутарыць пра зарастрызм і яго гісторыю. Так, для мяне гэта асаблівая тэма па дзвюх прычынах. Па-першае, таму што Анастасія, спадарня Анастасія, была маім другім апанентам на абароне дысертацыі 5 год таму, боже, ностальгія. А па-другое, для мяне асабіста зарастрызм цікавы, таму што некалі 300 год таму назад і на першым курсе я пісала курсавую работу па зарастрызму, і прычым я выбрала гэту тэму такім чынам. Я прыйшла на кафедру, і там былі прапанаваны для першакурснікаў тэмы першапачаткова сутнасць і ўзнікненне зарастрызму. Я такая, а што такое зарастрызм? Ну і напісала курсавую. І мяне зарастрызм прывёў па выніку ў біблеістыку. А мне да вас таксама такое асабістае пытанне. Што вас прывяло да зарастрызму? Ганна, зараз вы будете смяяцца, але я прыкладна прыйшла так же, як і вы, таму што я таксама прыйшла на кафедру на першым курсе і таксама ўбачыла гэтую тэму. Пра зарастрызм да таго я ведала няшмат, штосьці ведала, бо я цікавілася менавіта старажытнай гісторыяй. Але мне сапраўды было цікава падаследаваць, што гэта такое. І зацягнула, як бачым, бо ўжо вось больш за 20 гадоў я займаюся гэтай тэмай. Фантастыка. І панеслася, што называецца. Так. І ваша кандыдацкая дысертацыя таксама прысвечана зарастрызму і канкрэтна жрэцтву ў зарастрызме. Правильно памятаю? Так, яна прысвечана жрэцтву, дакладна на адной з найбольш старажытнай крыніцы, Авесце, пра яе мы сёння яшчэ паразмаўляем. Так, гэта супер цікава, унікальная рэч для нашай рэспублікі, для нашай краіны. Ну, давайте пагаворым, уласна кажа, пра зарастрызм не ў вузкім такім навуковым сэнсе, больш папулярным сэнсе. Што гэта такое, як можна гэта ўвогуле ахарактарызаваць, і дзе і калі ўзнікае зарастрызм? Так, мы павінны пачаць спачатку, але так атрымліваецца, што гэта найбольш складанае пытанне ў гісторыі зарастрызму, бо дакладна ні ў рытуальнай гісторыі, ні ў навуковай традыцыі да сённяшняга дня няма адказу на пытанне, дзе і калі ўзнік зарастрызм. Я маю на ўвазе дакладна, дзе. Кансэнсуса нейкага. Так, яго няма. І я б спрабую растлумачыць, чаму. Мы гаворым пра вельмі старажытны час. Гэта прыкладна другое тысячагоддзя да нашай эры, магчыма, самы пачатак першага тысячагоддзя да нашай эры. Як бачым, памежак часу вельмі вялікі. Па-другое, тэрыторыя, яна таксама вельмі вялікая. Бо традыцыйна лічыцца, што зарастрызм узнік на тэрыторыі так званага ўсходняга Ірана, але мы маем на ўвазе вялікі Іран. Гэта тэрыторыі, якія ў старажытнасці насялялі іранскія плямёны. То бок, гэта тэрыторыі прыкладна ад паўднёвага Уралу, бо ёсць версіі, якія звязваюць асобу Заратуштра менавіта з паўднёвым Уралам, і на поўдзень да паўночнай Індыі. Праз Цэнтральную Азію, Афганістан, Пакістан
і крыху Ірана сучаснага, калі браць вось гэтыя палітычныя межы ўжо сучасных краінаў. Як бачыце, мы размаўляем пра вялікі памежак часу і вельмі вялікую тэрыторыю. Чаму так атрымалася? Бо ў нас увогуле няма надзейных крыніц, якія б распавядалі пра раннюю гісторыю зараастрызму. Гэты час, калі хутчэй за ўсё не было пісьмовасці, самая старажытная крыніца гэта Авеста. Але у Авесты вельмі цікавая гісторыя, бо сакральныя тэксты ўзніклі вось прыкладна ў гэты час, але зафіксаваны яны былі недзе праз тысячагоддзя. Бо старажытныя іранцы перадавалі свае сакральныя тэксты ў двукосці, мантры, гімны, а ў асноўным вусным шляхам, вусным спосабам. Таму так атрымалася, што пісьмовасць увогуле, нават калі яна з'явілася, яна не выкарыстоўвалася. Калі дакладна была зафіксавана Авеста, невядома. Ёсць такое паданне аб тым, што ў імперыі хіменідаў былі нейкія сакральныя тэксты. Гэтыя тэксты былі напісаны на 12 000 скур залатымі літарамі, але яны былі знішчаны па загаду Александра Македонскага. Дзякую Александру Македонскаму, бо мы зараз не ведаем, ні што там было напісана, ні ці звязаны былі гэтыя тэксты з зараастрызмам увогуле. А потым кадыфікацыя Авесты адбывалась ужо ў 6 стагоддзі нашай эры. Так. Таму, як мінімум, гэта нават не тысячагоддзя, больш чым тысячагоддзя. Бо грамадства, якое малюе Авеста, гэта грамадства вельмі старажытнае. Там няма дзяржавы ці якіх-небудзь інстытутаў, звязаных з дзяржавай. Там няма гандлю, там няма нейкай інфраструктуры, шляхоў, зносін з іншымі краінамі, бо краін увогуле няма. Няма ні грошаў, ні нейкіх іншых складаных сацыяльных інстытутаў. То бок зразумела, што гэта штосьці, што існавала да таго, як у гэтым рэгіёне з'явілася першая дзяржава, якую мы ведаем з іншых крыніц. А гэта імперыя хіменідаў, так? Па-другое, самі тэксты Авесты, яны складваліся на працягу значнага памежка часу. А найбольш старажытная частка Авесты, аўтарства якой належыць Заратуштры, яна малюе вельмі старажытнае грамадства. Там увогуле няма нават ніякай сацыяльнай стратыфікацыі фактычна, толькі жрацы і ўсе астатнія. Але больш познія часткі Авесты яны малююць крыху іншую сітуацыю. Таму зразумела, што нават Авеста складалася на працягу некалькіх, па меншай меры, стагоддзяў, магчыма, нават і болей. Вось так і атрымліваецца, што які гэта быў час, дакладна адказаць немагчыма. Бо тэксты складаліся ў адным грамадстве, зафіксаваны былі ў 6 стагоддзі нашай эры ўжо ў другім грамадстве. А, дарэчы, вельмі цікава, што самы старажытны рукапіс гэта ўвогуле 13 стагоддзе. Бо, як мы ведаем, Іран у 7 стагоддзі быў заваяваны арабскім халіфатам, і зараастрызм, які быў дзяржаўнай рэлігіяй на той момант, ён зышоў фактычна з палітычнай арэны. Вось так атрымалася, што ў нас ёсць толькі адна крыніца Авеста, але гэта крыніца, якая не адказвае на ўсе пытанні. Па-першае, па-другое, увогуле многія гісторыкі нават не лічаць яе гістарычнай крыніцай, бо там незразумела, з якога часу яна пайшла і якое грамадства яна апісвае. І яшчэ адна праблема. Дадзеныя Авесты мы не можам верыфіцыраваць на іншых крыніцах, бо няма ніякіх пісьмовых тэкстаў, якія б належалі другому тысячагоддзю да нашай эры ці пачатку першага. І нават матэрыяльныя даследаванні, археалагічныя даследаванні, яны таксама не даюць ніякай інфармацыі. Дакладна я маю на ўвазе інфармацыі. Бо гэта рэгіён, у якім з аднаго боку ёсць вельмі цікавыя археалагічныя даследаванні, ёсць старажытныя археалагічныя культуры, якія звязваюць з зараастрыйскай традыцыяй. Напрыклад, гэта бактэрыяна-маргіянскі археалагічны комплекс, гэта тэрыторыя ў асноўным сучаснага Туркменістана. Але гэта таксама тэрыторыя такіх краін, дзе сёння немагчыма весці ніякія археалагічныя раскопкі, напрыклад, Афганістан. Ну і плюс вельмі складаны ландшафт. Недзе ў гарах, зразумела, шукаць старажытныя артефакты. Вельмі складана. Ёсць складанасці такія. То бок, давайте абазначым, Авеста гэта
кніга, зборнік свяшчэнных тэкстаў зарастрызму, я так разумею. Так, гэта найбольш старажытная крыніца ўвогуле па гісторыі іранскіх плямёнаў, найбольш старажытны тэкст на старажытнай іранскай мове, прычым мова авесты, яна унікальная, мы не ведаем яе па іншых крыніцах. І так, гэта сакральная кніга зарастрызму, у якой сабраныя паданні, легенды, гімны, розныя прадпісанні да чалавека. Ну, то бок там няма, уласна, нейкіх гістарычных тэкстаў, гэта мы гістарычную інфармацыю адтуль стараемся здабыць нейкімі іншымі спосабамі, ускоснымі спосабамі. Так, ускоснымі спосабамі. Так, атрымліваецца так. Так, і яшчэ такое пытанне. Зразумела, што усяляка з'ява, у тым ліку рэлігія, яна нейкім чынам развіваецца. Ці можна выдзеліць нейкія этапы развіцця зарастрызму? Так, гэта вельмі добрае пытанне, бо ў зарастрызма вельмі цікавая гісторыя. Ён прайшоў вялікі шлях ад рэлігіі меншасці да дзяржаўнай рэлігіі і потым так званай знікаючай абшчыны. Бо спачатку, як заўжды гэта бывае, няма прарока ў сваёй айчыне, і калі Заратуштра, які быў жрацом, ён паходзіў з сям'і жрацоў, і ў прынцыпе лічыцца, што хутчэй за ўсё гэта была рэальная гістарычная асоба, бо і на гэту тэму ў гістарычнай навуцы была дыскусія. Дык вось, як гэта часта бывае з прарокамі, ён не быў прыняты сваёй абшчынай, яго думкі, мэты не падтрымала грамадства, і ён вымушаны быў пакінуць сваю абшчыну і шмат падарожнічаць са сваімі паслядоўнікамі, а гэта былі толькі члены сям'і на першым этапе. І ў больш позніх зарастрыйскіх паданнях кажацца аб тым, што за 10 гадоў ён не звярнуў зарастрызм фактычна ніводнага чалавека, акрамя членаў сваёй сям'і. Але потым на сваім шляху ён сутыкаецца з нейкім уладаром, яго называецца авеста Каві Віштаспа. Каві гэта ўвогуле такі старажытны тытул, які вызначае цара-жраца. То бок гэта не цар у нашым сучасным уяўленні, а гэта нешта такое сакральнае і значнае. Так вось гэты Каві Віштаспа, невядома, дзе ён знаходзіўся, дзе знаходзілася яго царства. Так вось гэты Каві Віштаспа, ён прымае веру Заратуштры, і фактычна з гэтага часу зарастрызм пачынае распаўсюджвацца. Дарэчы, зарастрызм — слова, якое яны, зразумела, не ведалі, не выкарыстоўвалі, бо гэта назва еўрапейская. Еўрапейцы далі Заратуштры імя Зарастр, старажытныя грэкі, і потым па гэтаму імені і рэлігія пачала называцца зарастрызм. Бо ў старажытнасці яе называлі Мазда Ясна. Два словы. Мазда — гэта Бог, поўнае яго імя — гэта Ахура Мазда. Ясна — гэта пакланенне, шанаванне, прынясенне рытуалаў, то бок гэта шанаванне Ахура Мазды. Вось гэта было арыгінальнае. Гэта была арыгінальная назва гэтай рэлігіі. І вось з гэтага часу, калі Заратуштра сутыкаецца з Каві Віштаспай, яго рэлігія пачынае распаўсюджвацца. Пры гэтым у нас фактычна няма ніякіх дадзеных пра гэтую старажытную гісторыю, бо нават, і магчыма, вось, Ганна, вы тут ведаеце нават лепей, чым я, бо нават невядома дакладна, ці былі ахіменіды зарастрыйцамі. Так, ёсць такія пытаннічкі. Здаецца, у іх ёсць выявы Ахура Мазды, вось гэтага крылатага бога, але іх практыкі рэлігійныя, яны вельмі адрозніваюцца ад таго, што напісана ў авесце. І калі гэта рытуал зусім іншы, а ў зарастрызме вельмі вялікая ўвага надаецца дакладнасці ў рытуале. Тут узнікае пытанне. Таму невядома дакладна, як зарастрызм развіваўся. Напэўна, ён распаўсюджваўся на вось гэтай вялікай тэрыторыі, а потым у прыкладна 3 стагоддзя нашай эры, калі ўзнікае дзяржава сасанідаў. Сасаніды — гэта назва дынастыі, суадносна мы называем гэтую эпоху сасанідскі Іран. Так вось сасаніды, яны былі зарастрыйцамі. Прычым яны не проста самі веравызналі зарастрызм, але яны зрабілі яго дзяржаўнай рэлігіяй афіцыйна і пачалі якраз чаму яны пачалі кадыфікаваць авесту у тым ліку, таму што гэта была ўжо дзяржаўная рэлігія. Гэта не проста справа рэлігійная, гэта справа ўжо ідэалагічная. Цэнтралізацыя дзяржавы, адна ідэалогія, адна рэлігія, і таму ўсе тэксты павінны быць сабраны і прыведзены ў нейкі уніфікаваны выгляд. І да 7 стагоддзя, вось гэта перыяд росквіту, калі зарастрызм меў статус дзяржаўнай рэлігіі, яго веравызнала вялікая колькасць людзей, і ён падтрымліваўся з боку дзяржавы. 7 стагоддзя
Гэта час, калі расце побач арабскі халіфат, і як вынік гэта сутыкнення арабскага халіфата і Ірана, які прыводзяць да таго, што у сярэдзіне 7 стагоддзя прыкладна сасанідскі Іран быў знішчаны, яго тэрыторыі былі захоплены арабамі, і ў гэтай краіне пачынае распаўсюджвацца іслам. Першапачаткова людзей не прымушалі прымаць іслам. Ды ўвогуле я не ведаю, наколькі прымушалі, бо зноў жа у нас няма нейкай вельмі такой падрабязнай інфармацыі. Але іслам пачаў распаўсюджвацца. Як вынік, зарастрыйцы пачалі ці пераходзіць у іслам па розных прычынах, не заўжды нават звязаны з рэлігіяй і нейкім духоўным жыццём. Час ад часу нават па палітычных матывах, бо гэта справа, напрыклад, рабіць кар'еру, ці, напрыклад, па эканамічных матывах, каб не плаціць падаткі, якія накладаліся на немусульманаў. Другі план дзеянняў, так бы мовіць, гэта перасяліцца ў нейкія іншыя землі. Таму зарастрыйская абшчына фактычна распалася. Частка, якая засталася ў Іране, яна скарачалася пастаянна на працягу ўсёй сваёй гісторыі у колькасці, а другая частка, яна перабралася ў Індыю і пасялілася гэта тэрыторыя Гуджарата, такі сёння буйны зарастрыйскі цэнтр, гэта горад Мумбай, ці Бамбей, як яго раней называлі. Таму вось утварылася две такія традыцыйныя абшчыны. Адна ў Іране, другая ў Індыі. Абедзве гэтыя абшчыны сутыкаліся са складанасцямі, бо ў Іране гэта было распаўсюджванне ісламу, які быў дзяржаўнай рэлігіяй, і таму, як я ўжо казала, абшчына скарачалася. А ў Індыі фактычна абшчына апынулася ў каставым грамадстве, і таму, як вынік, яна фактычна стала таксама кастай, замкнёнай эндагамнай групай, якая жыла сама па сабе, па сваіх законах, па сваіх меркаваннях, і фактычна не сутыкалась, не ўзаемадзейнічала з людзьмі навокал. І яна таксама паступова скарачалася. Калі размаўляць пра статус зарастрызму сёння, то мы звычайна называем яго знікаючай абшчынай. Бо ў Іране па розных падліках засталося недзе каля 20 000 чалавек, якія з'яўляюцца паслядоўнікамі зарастрызму. Нельга сказаць, што там усё дрэнна. Бо, па-першае, яны афіцыйна прызнаны рэлігійнай меншасцю па канстытуцыі, то бок іранскі ўрад іх прызнае, дазваляе ім выкарыстоўваць свае абрады, карыстацца зарастрыйскімі ўяўленнямі ў грамадзянскіх справах і выхоўваць дзяцей і моладзь па сваіх традыцыях. Але калі яны не парушаюць законы краіны, зразумела. І зарастрыйцы маюць нават свайго прадстаўніка ў парламенце краіны ў Меджлісе. Таму, у прынцыпе, можна сказаць, што гэта абшчына, якая мае афіцыйны статус, і яна развіваецца. Але зарастрыйцам у Іране можна стаць толькі па нараджэнні. То бок, толькі дзеці зарастрыйцаў становяцца зарастрыйцамі. Празелітызм, распаўсюджванне рэлігіі, не існуе ўвогуле. А можна пытанне, ён не існуе таму, што гэта не прадугледжаны рэлігіі, альбо гэта забаронена, празелітызм? Тому што, наколькі я памятаю, у Іране зараз забаронена некага звяртаць з іслама ў нейкую іншую рэлігію. Так, прычыны палітычныя, бо гэта проста забаронена з боку ўрада. Ага, а рэлігія сама дазваляе. То бок зарастрыйцам у прынцыпе можна стаць. Вось тут цікавае пытанне, таму што па-авейскі як быццам бы да. Так, як быццам бы так. Мы бачым гэта ў крыніцах. Зразумела, колькасць зарастрыйцаў павялічвалася, таму зразумела, што неафіты прыходзілі да гэтай рэлігіі. Але ў саміх зарастрыйцаў нават ёсць сёння ў 21 стагоддзі цікавая дыскусія. Ці з'яўляюцца гэтыя неафіты сапраўднымі зарастрыйцамі. І найбольш артадаксальная плынь у зарастрызму кажа, што не. Толькі калі бацька зарастрыйц ці маці, дзіцё можа стаць зарастрыйцам. То бок па аднаму бацьку? Не, ці па аднаму з бацькоў. Хаця б па аднаму з бацькоў. Ага, так, інтарэсна. А вось што тычыцца Індыі, там склалася вельмі цікавая сітуацыя, бо абшчына была невялікая, але яна больш па колькасці, чым абшчына ў Іране. Увогуле лічыцца, што ў свеце пражывае недзе 120-200 000 зарастрыйцаў. Я перад эфірам зноў памкнулася пашукаць, але ніякай новай інфармацыі няма. Вось такія вялікія разыходжанні яны так і засталіся ў статыстычных дадзеных.
І вось у Індыі пражывае недзе каля 100 тысяч зарастрыйцаў па розных зноў жа падліках. Але абшчына ў Індыі яна вельмі цікавая, бо гэта абшчына, якая мае даволі высокі статус па розных паказчыках. Гэта абшчына, якая мае вельмі высокі ўзровень пісьменнасці і адукацыі, вышэй, чым па Індыі ў цэлым. Дастаткова высокі ўзровень заможнасці. Часта гэта багатыя людзі, ці не бедныя па меншай меры. І з гэтай абшчыны паходзяць вельмі шмат знакамітых людзей, многія з якіх вядомы не толькі ў Індыі. Напрыклад, гэта першы фельдмаршал незалежнай Індыі Сэм Манэкшоу, ён быў зарастрыйцам, парсам якраз. Гэта, напрыклад, знакаміты палітык, і мы яго ведаем таксама як мужа Індзіры Гандзі, Фіроз Гандзі. Ён таксама паходзіў з абшчыны парсаў, зарастрыйцаў у Індыі называюць парсамі. І, дарэчы, ён, як яго жонка, не маюць ніякіх адносін да Махатмы Гандзі. Бо гэтае супадзенне ў прозвішчах, гэта нават не адно прозвішча. Яно запісваецца па-рознаму, насамрэч, толькі ў рускай мове мы бачым, ці ў беларускай мове, мы бачым гэта аднолькавае напісанне. Гучыць аднолькава проста. Так, яно гучыць аднолькава. Таксама гэта адзін з бацькоў індустрыялізацыі Індыі, чалавек, які у 19-20 стагоддзі стварыў, на пачатку 20-го стагоддзя, стварыў шмат прадпрыемстваў, быў знакамітым мецэнатам, бо ён заснаваў нават навуковы інстытут, які мае вельмі добрую высокую рэпутацыю сёння ў Індыі, у Бангалоры. Заснавальнік адной з найбольш буйных карпарацый Індыі Тата Груп. Яго прозвішча якраз Тата. І, дарэчы, асоба, якую я так думаю, нашы слухачы дакладна ведаюць, Фрэдзі Меркьюры. Ну так, я хацела пра яго сказаць, да, што ён паходзіць з сям'і акурат парсаў, але я чытала, што ён не практыкаваў рэлігійнасць, рэлігійныя абрады, то бок ён нарадзіўся ў сям'і зарастрыйцаў, і ёсць такая дыскусія ў зарастрыйскай абшчыне, ці можна ім ганарыцца, таму што ён вёў такі распусны вобраз жыцця, які не адпавядае зарастрыйскім ідэалам, і ввогуле ніяк не практыкаваў вось гэта ўсё. Але, мне здаецца, такая асоба, што ігнараваць яго паходжанне, немагчыма. Сапраўды вельмі яскравая асоба ў гісторыі музыкі, нават не толькі ў гісторыі мастацтва, але, ў прынцыпе, знакамітая асоба для 20-го стагоддзя. Так. Гэты выпуск падтрымлівае онлайн-гіпермаркет 21век.бай. Нягледзячы на тое, што рэлігія зарастрызм ёсць такая, даволі спецыфічная, не шмат яе паслядоўнікаў, яна такая вельмі асаблівая, уплыў зарастрызму нашмат большы, чым нам уяўляецца вельмі часта. І гэта не толькі ў сферы ідэяў, але і ў сферы побытавага жыцця. Так, калі я рыхтавалася да гэтага выпуску, то я адкрыла для сябе, што фактычна кожны дзень мы бачым у сваім побытавым жыцці імя галоўнага бога зарастрызма. Ахура Мазда, Ахура гэта, уласна, азначае бог, а Мазда гэта азначае уласнае імя гэтага бога. І я падумала, што вельмі падобнае на назву брэнда Мазда, аўтамабільнага брэнда. Я пачала шукаць інфармацыю, і аказалася, што не, гэта не супадзенне, гэта сапраўды так. Брэнд японскіх аўтамабіляў Мазда названы ў гонар Ахуры Мазды. І я пайшла правяраць, і аказалася, што заснавальнік гэтага брэнду Джудзіра Мацуда, ён свядома гэта зрабіў. І калі я пачала шукаць інфармацыю пра гэтага чалавека, аказалася, што гэта вельмі цікавы чалавек цікавага лёсу. І гэты лёс як бы ілюструе лёс Японіі ў другой палове 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. Джудзіра Мацуда нарадзіўся ў 1875 годзе падчас правядзення рэстаўрацыі Мэйдзі, вось гэтых шэрагу рэформ пад мадэрнізацыяй Японіі. Ён нарадзіўся ў сям'і рыбака звычайнага ў Хірасіме і быў 12-тым дзіцёнкам у сям'і. Грошай у сям'і не было, і адукацыі школьнай ён не атрымаў, і ў ўзросце 14 гадоў ён быў адпраўлены ў Осаку вучыцца ў каваля. І калі ён адвучыўся, ён паспрабаваў адкрыць сваю справу, адкрыць сваю кузню, але гэта ўжо не атрымалася, таму што праз індустрыяльнае развіццё рамёствы аказаліся ў заняпадзе.
Тады ён пачаў працаваць на розных прадпрыемствах, вучыцца там. Яго захапіла цікаўнасць да вынаходніцтва, да розных механізмаў. І ён на розных прадпрыемствах працаваў, вучыўся там, а ў перапынках працы на адных прадпрыемствах хадзіў на суседнія, каб вучыцца там. Вось літаральна ў абедзены перапынак. То бок, які ў яго быў запал, якая ў яго была цікаўнасць. І ён нават вынайшаў асаблівую сваю канструкцыю насоса для вады і нават запатэнтаваў яго. Ва ўзросце 40 гадоў ён вярнуўся ў Хірасіму і спачатку там на мясцовым прадпрыемстве стаў упраўляючым, а потым стаў уладальнікам гэтага прадпрыемства і ў 1931 годзе выпусціў першы трохкалёсны матацыкл, які назваў Mazda Go. І сапраўды абраў у якасці назвы свайго брэнду, свайго матацыклу і сваёй кампаніі імя Ахура Мазды. А па афіцыйнай версіі, таму што кіраўнікі кампаніі і ён таксама бачылі вось гэтага бога як пачатак цывілізацыі ўсходу і захаду, як бога свету, і што вось кампанія Mazda, яна таксама будзе як крыніца свету ў аўтамабільнай прамысловасці Японіі. Ну, нешта такое. Праўда, гэта ці не, я не знайшла інфармацыі, але афіцыйная версія такая. І, акрамя таго, Mazda была сугучная з прозвішчам заснавальніка кампаніі Мацуда. Ну, наколькі сугучна, гэта вам судзіць, але нешта сугучнае ёсць. Падчас Другой сусветнай вайны кампанія Mazda пастаўляла свае матацыклы і грузавікі арміі японскай, але пасля вайны абвінавачванні ў супрацы з японскім рэжымам не былі прадстаўлены, і Дзюдзіра Мацуда памёр у 52 годзе заснавальнікам сусветна вядомай кампаніі цяпер ва ўзросце 75 гадоў. То бок у яе такі атрымаўся цікавы лёс. У каталозе 21 век Buy ёсць вялікі раздзел аўтатавараў для вашай Mazды, альбо не толькі Mazdy. Дарэчы, як цяпер правільна гаварыць, вашай Mazdy альбо вашага Mazdy, незразумела. Вы можете скарыстацца прамакодам Дзягель21 і атрымаць зніжку на аўтамабільныя тавары. Зверніце ўвагу, што цяпер дзейнічае новы прамакод Дзягель21. Таксама гэты прамакод дае вам зніжку ў 5% на астатнія тавары з каталогу, акрамя і так акцыйных і некаторых там брэндаў. Акрамя таго, зверніце ўвагу, што ў каталозе 21 век .by з'явіўся новы сервіс па падборы аўтазапчастак. Пераходзьце па спасылкі ў апісанні, выкарыстоўвайце прамакод і аганяйце на вашых ластаўках альбо Маздах. Давайце цяпер пагаворым, уласна кажучы, пра змест гэтай рэлігіі. Якія ідэі, якія практыкі яна змяшчае? Гэта таксама для мяне вельмі цікавае і, дарэчы, складанае пытанне, бо зараастрызм, як, напэўна, кожная рэлігія мае вельмі багатую унутраную сутнасць. Мне нават цяжка знайсці пункт, з якога мы пачнем. Так? Давайте я прапаную гэты пункт. Добра. Вы казалі, што Заратуштра, правильно? Заратуштра лепей, так. Вы казалі, што Заратуштра, ён нарадзіўся ў жрэцкай сям'і і ён нешта прапанаваў. То бок да гэтага была ў іх нейкая рэлігія, і ён прапанаваў нешта. Вось давайте пагаворым, што такога прапанаваў Заратуштра, за што яго адразу так не полюбілі. Добра, паспрабуем. Рэформу, якую зрабіў Заратуштра, яна тычылася як знешняга, так і ўнутранага. І тут нельга абысці такое пытанне, як праблема дуалізма. Бо па зарастрыйскай традыцыі весь сусвет, усё, што нам вядома, яно падзяляецца фактычна на дзве вялікія часткі, гэта дабро і зло. Здароўе і хвароба, дзень, ноч, праўда і хлусня, і мы гэтай бінарнай апазіцыі можам накідваць вельмі шмат. Дык вось усё ў свеце падзяляецца на дзве гэтыя сілы. І бог Ахура Мазда, ён з'яўляецца увасабленнем дабра. Ён стварыў сусвет, ён стварыў усе добрыя рэчы, усіх добрых істот, якія існуюць у свеце, і ён стварыў чалавека, зразумела. І таксама ёсць злы бог Анграмайню, які да кожнай добрай рэчы дадаў нешта дрэннае. Напрыклад, калі Ахура Мазда стварыў жывёл, якія жывуць разам з чалавекам, дапамагаюць яму карову і іншых, то Анграмайню ён стварыў нейкіх злых брудных істот, напрыклад, змей ці нейкіх скарпіёнаў, якія, наадварот, робяць жыццё больш складаным, і гэтыя
істоты яны не прыносяць ніякай карысці ні чалавеку, ні ўвогуле прыродзе. Дык вось усё ў свеце яно падзяляецца на дабро і зло. Цікава, што Заратуштра, напэўна, быў першым, магчыма, нават у сусветным маштабе, а хто пачаў казаць пра асабісты выбар чалавека. Гэта азначае, што кожны чалавек у гэтым жыцці выбірае, на якім баку ён будзе змагацца. Ці то на баку дабра, ці то на баку зла. І суадносна у кожнага чалавека, дзякуючы гэтаму выбару, ёсць і асабістая адказнасць, якую ён нясе за свой выбар. Гэта вельмі цікава, таму што тут няма наканаванасці. Яна ёсць у зарастрызму крыху інша. Мы пагутарым пра гэта. Але няма наканаванасці, што вось чалавек нарадзіўся такім, і таму ён павінен рабіць штосьці. Не, чалавек мае выбар. Ты можаш далучыцца да зарастрыйскай абшчыны, рабіць дабро і спадзявацца, што ўсё гэта дапаможа дабру перамагчы ў сусветным маштабе, ці ты можаш заставацца злым чалавекам, прыносіць шкоду свету, рабіць нейкія злыя ўчынкі і гэтак далей. Дык вось кожны чалавек, калі робіць гэты выбар, ён напрыканцы свайго жыцця нясе адказнасць за гэты выбар. І гэта таксама рэвалюцыйная рыса зарастрызму, бо зарастрызм, здаецца, першая рэлігія, у якой з'яўляецца пасмяротны суд. І кожная душа, калі яна прыходзіць на гэтае судзілішча, яна адказвае на пытанне, што яна рабіла, і ўсе яе ўчынкі, словы, думкі, яны ўзважаюцца і робіцца вынік аб тым, ці яна рабіла больш дабра, ці яна рабіла больш зла. Цікава, што ў зарастрызме ёсць такая знакамітая трыяда, я думаю, што яе многія чулі ў нейкім сэнсе, у нейкім кантэксце. Добрыя словы, добрыя дзеянні, добрыя думкі. Гэта вось такі маральны закон для чалавека. То бок мы павінны не толькі штосьці добрае рабіць, але і думкі павінны таксама супадаць з нашымі дзеяннямі. І калі чалавек прыходзіць у гэтае судзілішча, дакладна не чалавек, а яго душа, ён нясе адказнасць за ўсё сваё жыццё. Гэта адбываецца на так званым масту Чынват. Гэта мост, які падзяляе наш матэрыяльны свет ад нейкага пасмяротнага існавання. І там у чалавека ёсць две магчымасці. Калі ён рабіў добрыя ўчынкі і быў добрым паслядоўнікам рэлігіі, рабіў усё, што трэба, мост гэты робіцца вельмі шырокім і зручным, і праз яго можна перайсці, і ніякай праблемы ў гэтым няма. Таксама ёсць такое паданне, быццам бы на гэтым масту яго сустракае прыгожая дзяўчына, якой 15 гадоў, гэта эталон у зарастрызме, і гэтая дзяўчына бярэ яго за руку і пераводзіць праз гэты мост. Яна як бы з'яўляецца сімвалам яго душы. Але калі чалавек рабіў злыя ўчынкі ў сваім жыцці, у яго былі злыя думкі, ён казаў злыя словы, гэты мост ператвараецца ў вострае лязо, з якога чалавек фактычна зрываецца ў прорву. І гэтая прорва, гэта і есть пекла, па сутнасці. Таксама ёсць легенда, у якой кажацца аб тым, што з гэтай прорвы высоўваецца страшэнная ведзьма, якая цягне яго туды, яна душа, а яна супраціўляецца, але гэтая страшэнная жанчына кажа, я твая душа, гэта вось ты мяне такой зрабіў, таму пайшлі зараз за мной. Вось таму страшэнны суд, рай ці пекла. Фактычна Заратуштра быў першы, хто вось аб гэтым казаў. Таму тут вельмі цікава. З аднаго боку, чалавек мае свабодны выбар. Ён можа выбіраць, і яго лёс, ён не вызначаны пры яго нараджэнні. Суадносна яго пасмяротны лёс таксама залежыць ад яго ўчынкаў. А з другога боку, вельмі цікава, што зарастрызм мае лінейную гісторыю. Гэта азначае, што вось гэтая барацьба паміж дабром і злом, яна абавязкова скончыцца перамогай дабра. І калі гэта адбудзецца, усе тыя людзі, якія жылі на свеце і рабілі розныя ўчынкі, яны ўваскрэснуць, знайдуць свае целы зноў і прайдуць апошняе фінальнае выпрабаванне. Для людзей, якія ўсё рабілі як трэба, гэта будзе як прайсці пад дажджом з парнога малака, а для людзей, якія былі грэшнікамі, гэта будзе, яны гэта адчуюць, як расплаўлены метал, які будзе ліцца па іх целах. Вось гэта будзе фінальнае выпрабаванне, пасля фінальнай барацьбы дабра і зла, у якой кожны чалавек будзе рабіць свой уклад. І пасля гэтага сусвет зноў вернецца ў нейкі залаты час,
які быў, калі не было ніякіх хваробаў, нічога дрэннага, ніякіх тых з'яў, які стварыў Бог ангарманію. Мяне проста флэшбэкі вельмі вялікія ў сувязі з воскресенне, другое прышэсце, лінейная гісторыя. Скажыце, ласка, ці ёсць у сувязі з гэтым нейкі ўплыў зарастрызму на іўдаізм і хрысціянства? Што мы пра гэта ведаем? Таму што гэта, фактычна, іншымі словамі крыху, але хрысціянская гісторыя. Сапраўды, так. І іслам, дарэчы, таксама. Так. Фактычна, зарастрызм аказаў даволі вялікі ўплыў. Мы дакладна не ведаем, які. Але з Бібліі можна ўзгадаць, напрыклад, калі нарадзіўся Ісус, да яго прыйшлі нейкія валхвы. І хто былі гэтыя валхвы, адкуль яны прыйшлі? Так, ёсць меркаванне, што яны акурат былі зарастрыцамі. Да, ёсць такая легенда. Гэта вельмі цікава. Мне тут такое пытанне. Гэта свет ідэяў, да? Гэта, вось вы кажаце, добрыя ўчынкі, добрыя думкі. А вось якія гэтыя добрыя? Што меркавалася добром для зарастрыцу? Вось які ідэал зарастрыцы? Так, ёсць у авесце, у адной з яе частак, ёсць апісанне, якія месцы на зямлі з'яўляюцца самымі шчаслівымі. І сярод гэтых месцаў называюцца наступныя. Гэта месца, дзе ходзіць жрэц і выконвае рытуалы. Гэта зразумела, бо крыніца рэлігійная, так, па сваім характары. Па-другое, гэта месца, дзе жывуць добрыя людзі, якія жывуць са сваімі жонкамі, са сваімі дзяцьмі, са сваімі сем'ямі. І атрымліваецца, што чалавек, у якога ёсць сям'я, у якога ёсць патомства, гэты чалавек робіць усё суадносна рэлігіі. А па-трэцяе, гэта месцы, дзе людзі займаюцца земляробствам. І вось гэта вельмі цікава, бо грамадства, у якім зарастрызм узнікае, гэта было грамадства ў асноўным жывёлагадоўчае. Але мы бачым, што праз нейкі памежак часу гэтыя людзі перайшлі таксама да земляробства, і гэта было добра. У авесце нават ёсць такі вельмі цікавы фрагмент, дзе кажацца аб тым, што калі чалавек вырошчвае нейкае зерне, я дакладна не памятаю, што дакладна там ёсць, а калі чалавек вырошчвае нейкае зерне, ён тым самым прыносіць нейкія пакуты сілам зла. Яны ў авесце называюцца дэвы, гэта як дэманы. Як дэманы, так. Яны, магчыма, не заўжды фізічныя істоты. Часта гэта нейкія абстрактныя сутнасці. Напрыклад, друч – гэта ўвогуле хлусня, нейкі хаос і так далей. Дык вось чалавек земляробствам прыносіць пакуты дэманам. Таму вось гэта такі ідэал – мець сваю сям'ю, нараджаць дзяцей, бо гэта павялічвае колькасць паслядоўнікаў зарастрызму, займацца земляробствам і жывёлагадоўляй і выконваць рытуалы. Вось, дарэчы, давайте паговорым пра рытуалы. Якія рытуалы павінны выконваць зарастрыцы і якія, можа быць, самыя яркія вы можете назваць рытуалы? У зарастрызме вельмі цікавая і складаная сістэма рытуалаў. Прычым у старажытных частках авесты гаты, які склаў сам Заратуштра, там рытуалы дакладна не апісваюцца. Але вось у больш позніх частках авеста гэтыя рытуалы ёсць. Галоўны рытуал – гэта ясна, вось гэтае самае пакланенне, усхваленне Бога Ахура-Мазды. І гэта галоўная літургія ў зарастрызме, гэта галоўная цырымонія. Або паўтарэнне ясны, яно як быццам бы дапамагала сусвету існаваць. Калі жрацы праводзяць ясну і робяць усё як трэба, сусвет працягвае сваё існаванне. І быццам бы ў нейкі час яны правядуць вось гэтую ідэальную фінальную ясну, якая верне свет да залатога часу. Але пакуль функцыі ясна хутчэй прафілактычныя, каб усё было добра ў абшчыне, у людзей і ў навакольным асяроддзі. Вось гэта галоўны рытуал, да яго не дапускаліся звычайныя людзі, яго выконвалі толькі жрацы, і ён меў, напэўна, найбольшае значэнне, найбольш вялікае значэнне. Але ёсць і іншыя рытуалы ў зарастрызме. Гэта так званыя аказіянальныя рытуалы, якія праводзіліся па нейкай канкрэтнай прычыне. Напрыклад, калі чалавек хацеў папрасіць нейкай перамогі ў вайне, напрыклад, калі гэта быў воін, ці нейкага росквіту, ці мудрасці, ці нейкага іншага дабра, чалавек звяртаўся да нейкага
боства. Не абавязкова да Ахуры Мазды, гэта мог быць, напрыклад, Мітра, ці Радвісура Анахіта, ці яшчэ нейкае боства. Усё залежала ўжо ад таго, што чалавеку патрэбна. Бо калі гэта, напрыклад, дзяўчына, якая жадае выйсці замуж, то яна, хутчэй за ўсё, будзе звяртацца менавіта да Радвісуры Анахіты, як багіні жаночай, па-першае, а па-другое, багіні, якая звязана з водамі, рэйкі і іншыя воды, яны звязаны з плодароддзем. Але гэтыя рытуалы выконвалі, хутчэй за ўсё, не самі людзі, а жрацы ўсё ж такі. То бок чалавек быў такім данатарам, а жрэц ужо выконваў увесь рытуал суадносна са сваімі ведамі. Вялікая колькасць рытуалаў мела функцыі ачышчэння, бо ў зарастрызме існавала меркаванне аб тым, што ўсе стыхіі былі сакральныя, і людзі не маглі наносіць ім нейкую шкоду. І вось у гэтым сэнсе зарастрызм здаецца вельмі сучасным, бо гэта такая вось экалагічная практыка, якая кажа аб тым, што мы не павінны забруджваць навакольны свет, мы не павінны прыносіць шкоду жывым істотам, мы павінны аб іх клапаціцца. То бок, калі чалавек сутыкаўся з нейкай мёртвай матэрыяй, ён павінен быў правесці рытуал ачышчэння. Напрыклад, калі нейкае мёртвае цела падала ў раку, яго адтуль трэба было дастаць і потым правесці рытуал, каб ачысціць гэтыя воды. Калі чалавек нават заразаў пазногці, ён не мог проста іх недзе кінуць, а быў асаблівы рытуал, і па меншай меры чалавек сам павінен быў прачытаць малітву, каб не забрузіць гэтымі сваімі пазнагцямі сусвет. У жрацоў былі больш складаныя рытуалы. Напрыклад, ёсць рытуал ачышчэння 9 начэй, які суадносна на працягу 9 дзён жрацы праводзілі. І гэта быў рытуал якраз найбольш складаны і праводзіўся ў тым выпадку, калі адбылося сутыкненне з мёртвай матэрыяй. Бо чалавек, які памірае, ці ўвогуле любая жывёла, жывая істота, якая памірае, яна у той жа момант пачынае належаць Богу зла. І таму трэба вельмі асцярожна з усёй гэтай мёртвай матэрыяй сутыкацца. Таму знік асобы пахавальны рытуал, які вельмі адрознівае зарастрызм ад астатніх рэлігіяў, бо зарастрыйцы стварылі так званыя вежы маўчання. Іх называюць дахмы. Гэта былі невялікія вежы, якія будавалі на адлегласці ад нейкіх населеных пунктаў, ад шляхоў зносін. І на гэтыя вежы прыносілі мёртвыя целы і на даху іх раскладвалі, каб яны самі натуральным шляхам разлагаліся і каб на іх уздзейнічалі, напрыклад, нейкія драбежныя птушкі, якія там жылі. І потым косткі проста скідваліся ў такі калодзеж, які быў у цэнтры гэтай дакмы. І вось такім чынам мёртвае цела чалавека, яно не сутыкалася ні з агнём, ні з вадой, ні з зямлёй. Магчыма, вось гэты рытуал, гэта той рытуал, які сёння вельмі складана выконваць, і зарастрыйцы яго значна спрасцілі. Дахмы засталіся, але хутчэй як такі помнік гісторыі, чым як месца, якое рэальна выкарыстоўваецца. А скажыце, калі ласка, часта называюць зарастрыйцаў вогнепаклоннікамі. З чым гэта звязана? Так, сапраўды, гэта звязана з вялікай ролю, якую меў агонь у рытуалах. Але, дарэчы, вада мела не меншую ролю. І ёсць цікавыя даследаванні розных гісторыкаў, спецыялістаў па рэлігіі, якія кажуць аб тым, што сапраўды у рытуале былі розныя элементы, не толькі агонь. Ён, напэўна, не самы галоўны нават. Але агонь выкарыстоўваўся фактычна ва ўсіх рытуалах. І ў больш позні час, уже ў сярэднявечча, узніклі так званыя храмы агня. Яны вядомы, напрыклад, нават на тэрыторыі Азербайджана. Гэта не толькі ўсходні Іран, гэта даволі вялікая тэрыторыя. І у сучасных храмах зарастрыйцаў таксама ёсць агонь, які суправаджае фактычна кожны рытуал. Магчыма, людзі, якія самі не былі зарастрыйцамі, калі гэта бачылі, яны не мелі прадстаўленняў аб тым, што ляжыць у аснове зарастрызму. Яны бачылі толькі знешняе. А знешняя, самая яскравая рыса, гэта агонь, які суправаджае кожны рытуал. Таму, магчыма, узнікла вось гэтая думка аб тым, што зарастрыйцы, яны менавіта агнепаклоннікі. Вельмі цікава, насамрэч. Але зразумела, што мы тут можам абмяркоўваць кожны рытуал асобна, і ў межах нашага выпуску толькі ў агульных рысах мы абазначаем праблематыку. Таму я прапаную перайсці да пытання падпісчыкаў.
Я нагадываю, што у падкасту ёсць соцсеткі, і зараз я практыкую такую штуку, што перад запісам падкасту я раблю публікацыю аб гэтым, і вы можаце загадзя нашым гасцям задаць пытанне, якое вас цікавіць па той ці іншай тэме, якая плануецца. І вось зараз будуць пытанні ад падпісчыкаў. Значыцца, Андрей Махлай з Інстаграма. Ці засталіся практыкі зарастрызму да нашых дзён? Мы часткова пра гэта гаварылі, але паўторымся. Так, яны засталіся, як я ўжо і казала, гэта недзе каля 130, 120, 200 тысяч чалавек, якія з'яўляюцца паслядоўнікамі зарастрызму, таму гэтая рэлігія працягвае сваё існаванне. Яна жывая, так. Хаця і невялікая. Хаця і знікаючая. Так. Ці была храмавая прастытуцыя? Александра Володзіна. Гэта пытанне, якое я чую амаль на кожнай навуковай канферэнцыі, калі я выступаю з дакладамі па зарастрызму. Не было. Увогуле, у ранні этап у зарастрыйцаў нават не было храмаў, бо іх рытуалы праводзіліся на нейкіх пляцоўках. Яны дакладна апісаны, колькі крокаў ад вады, колькі крокаў ад агня, колькі крокаў ад нейкага іншага аб'екту. Таму гэта проста нейкая пляцоўка, на якой праводзіцца рытуал. Няма нават храма. І нават у больш позні час, калі гэтыя храмы з'явіліся, не такой з'явы, як храмавая прастытуцыя ў зарастрызме увогуле не зафіксавана. У сувязі з гэтым у мяне пытанне, а якая роля жанчынаў у гэтай рэлігіі? Ці ёсць яна, ці існуе, альбо проста быць маці добрага чалавека, жонкай добрага чалавека? Вось гэта вельмі цікавае пытанне, бо няма зноў жа адзінага падыхода. Я сустракала вельмі цікавую ацэнку. Даследчыкі кажуць аб тым, што зарастрызм гэта рэлігія гендернай роўнасці. То бок гэта рэлігія, у якой мужчыны і жанчыны маюць аднолькавыя правы. Насамрэч гэта не зусім так, бо жрацом можа стаць толькі мужчына. Але у рытуальным сэнсе мужчыны і жанчыны сапраўды роўныя. То бок і жанчына, і мужчына могуць быць данатарам у рытуале, ад свайго імя прыносіць ахвяру. Па-другое, жанчыны таксама могуць чытаць малітвы, як і мужчыны. І людзям, якія памерлі, у зарастрызме вось гэтыя душы памерлых людзей, яны называюцца фравашы. Дык вось гэтых фравашы шануюць, і шануюць як мужчын, так і жанчын. Няма такога, што толькі там добры воін ці добры жрэц, ён можа быць ушанаваны, а жанчына проста недзе пастаяла вакол яго, непадалёк ад яго. Не, яны таксама шануюцца. Але зразумела, што калі мы кажам пра вось гэты ідэал, то нараджэнне дзяцей гэта, напэўна, калі не функцыя, то гэта вельмі пажадана. Бо вельмі шмат ёсць фрагментаў, дзе дзяўчыны просяць, каб хтосьці з імі абраўся шлюбам, каб быў добры муж і каб былі дзеці. Дзякуй. Пятрос Боршчык. У якім стане зараз зарастрызм, ціск з боку каго быў на рэлігію на працягу гісторыі? Я, напэўна, на другое пытанне адкажу, бо па-першаму мы ўжо казалі. Зарастрызм адчуваў ціск з боку многіх сілаў увогуле. Як мы казалі, гэта ціск з боку іслама, напрыклад. Перш за ўсё, напэўна. Так, што першае прыходзіць на думку. Па-другое, гэта, напэўна, быў калі не ціск, то нейкае суперніцтва з іншымі рэлігійнымі традыцыямі, якія існавалі ў рэгіёне. Па-трэцяе, магчыма, гэта цяжка назваць ціскам, але сапраўды я магу так сказаць, гэта ціск глобалізацыі, бо абшчына сёння фактычна распаўсюджваецца па ўсяму свету. Парсы вельмі актыўна эмігруюць з Індыі ў іншыя краіны, вельмі вялікія абшчыны існуюць у Канадзе, Злучаных Штатах Амерыкі, Аўстраліі, у некаторых еўрапейскіх краінах. І зразумела, што вельмі часта маладыя людзі адыходзяць ад рэлігіі. І яны не заўжды бяруцца шлюбам з прадстаўнікамі сваёй рэлігійнай суполкі. Прыклад Індзіры Гандзі і Фіроза Гандзі ў 1940-х гадах. Прыклад Фрэдзі Меркюрі. Так, таксама. І таму вось ціск глобалізацыі, так. Гэта ціск, які праводзіць да таго, што рэлігія спыніла фактычна сваё распаўсюджванне. Так, самы такі вялікі ціск. Пытанне ад юзера А з Тэлеграм. Ці даходзіў зарастрызм да Беларусі? Што перашкодзіла зарастрызму стаць адной са светавых рэлігій? Чаму ён не распаўсюдзіўся ў іншыя рэгіёны да арабскай заваёвы, а абмежаваўся толькі тэрыторыяй вялікага Ірану? Па першаму пытанню.
Зарастрызм да Беларусі дабраўся недзе ў 19 стагоддзі, напэўна. Мне дакладна невядома, ці былі нейкія сувязі. Магчыма, нейкія зарастрыйцы маглі падарожнічаць і апынуцца на тэрыторыі Рэч Паспалітай, напрыклад, але нам аб гэтым нічога не вядома. Але ў 19 стагоддзі даследчык Кайтан Касовіч, які нарадзіўся ў Полацку, то бок ён адносіцца да Беларусі, хаця і працаваў у расійскіх універсітэтах, ён быў першы, хто пераклаў часткі Авесты на рускую мову. Таму можна сказаць, што для Беларусі даследаванне зарастрызму гэта не зусім далёкая справа. Нават у 19 стагоддзі карані увогуле рускамоўнай гістарычнай навукі яны звязаны з выхадцамі з беларускіх зямель. Што тычыцца пытання, чаму зарастрызм не моцна распаўсюджваўся і не стаў сусветнай рэлігіяй, напэўна, у мяне будзе такія 3 кропкі. Першае, гэта вельмі складаная сістэма рытуалаў. Іх вельмі цяжка выконваць. І каб разумець усе гэтыя рытуалы, каб выконваць іх дасканала, а гэта вельмі мае вялікае значэнне ў зарастрызме, чалавеку патрэбна прайсці навучанне. Не кожны можа стаць жрацом, а жрацы, якія былі ў Іране, яны, зразумела, не вельмі пераязджалі з месца на месца. Яны працавалі на сваёй пастве. Другая праблема, зарастрызм у старажытны час быў даволі складаны з пункту гледжання свайго ўнутранага сэнсу. Гэта вось тое, аб чым мы казалі. Скажыце чалавеку у 5 стагоддзі да нашай эры, што у яго ёсць вольны выбар і што ён будзе несці персанальную адказнасць, так? Такое. Такое, так. Гэта сапраўды незвычайнае. Гэта вельмі складана. Я больш скажу, што людзі нават сёння не заўжды жадаюць несці гэтую адказнасць. Таму прасцей, калі ёсць нейкая больш зручная сістэма, у якой ты існуеш. Магчыма, вось гэтая складанасць, так? Бо ў зарастрызме вельмі шмат розных абстрактных неістот, абстрактных сутнасцей, так? І ёсць нават меркаванне, што зарастрызм гэта монотэістычная рэлігія, бо Ахура-Мазда ён як галоўны, а ўсе астатнія гэта як яго ўвасабленне, вось як Троіца, напрыклад. Насамрэч, я думаю, што не, але нават гэтую думку хтосьці імкнецца прапанаваць для абмеркавання. І таксама палітычныя аспекты, бо мы бачым, што нават на тэрыторыі пражывання іранскіх плямёнаў зарастрызм сутыкаўся са шматлікімі праблемамі, у яго не было часу распаўсюджвацца далей. Калі то Александр Македонскі, то арабы, то яшчэ нешта, нейкія навалы. Таму зразумела, што гэта было складана. І нарэшце гэта такая замкнёнасць абшчын, якая вельмі характэрна для зарастрызму, бо нават калі чалавек неафіт прымае зарастрызм, ён дае такое абяцанне вельмі цікавае, што ён не будзе нападаць, гвалтаваць, рабаваць пасяленні, якія веравызнаюць зарастрызм. Не ўсе іншыя, гэта не абсалютнае дабро, так як у хрысціянстве, напрыклад, так вось гэта любоў да ўсяго. А гэта толькі да сваіх. Чужынцы нас не цікавяць. Магчыма, вось па гэтаму. І магчыма, ў гэтым сэнсе я б магла параўнаць зарастрызм з іудаізмам, які таксама не распаўсюдзіўся, а заставаўся толькі ў межах сваёй абшчыны. Цікава. І яшчэ адно пытанне цікавае. Ці ёсць у зарастрызму адбітак у сучаснай шыіцкай плыні ісламу? Пэўна, маецца на ўвазе, ці паўплываў зарастрызм на шыіцкую плынь ісламу? Я асабіста гэтым пытаннем не займалася, таму мне цяжка адказаць прям добра, дакладна, прафесійна. Але што я магу сказаць? Зарастрызм, зразумела, паўплываў на іслам увогуле. Гэта было. Нават тэрміналагічна мы можам нейкія словы знайсці, якія былі яшчэ ў Авесце, а потым яны апыноўваюцца ў арабскай мове, вось рэлігійная лексіка. Але падчас падзелу на сунізм, шыізм, я думаю, што рэлігіі склаліся ўжо настолькі, што наўрад ці яны адчувалі нейкі істотны ўплыў. Таму хутчэй не. Тым больш, што зарастрызм у Іране ён быў у статусе фактычна, калі не забароненай, то вельмі абмежаванай рэлігіяй. У гэтым выпадку цяжка ўявіць сабе, што нейкі ўплыў быў. З іншага боку, я чула такое меркаванне, такі у нас дыскусія адбываецца у ладзе
з тэлеграму нас запытаўся, што у нас адбылася дыскусія. Я чула такое меркаванне, што пасля заваявання сасаніцкага Ірану арабамі і распаўсюджання там ісламу, інтэлектуальны цэнтр ісламу перамясціўся ў Іран. І вось ёсць такое меркаванне, што гэта не арабы туды пераехалі, вось такія разумныя інтэлектуалы, а гэта мясцовыя іранцы, яны прынялі новую рэлігію і не непасрэдна, а нейкім чынам апасрэдавана ўсё ж такі ўплыў як бы атрымаўся. То бок, я б сказала наконт уплыву зараастрызму, што ён вельмі паўплываў на Блізкі ўсход, але вельмі складана вось нейкім чынам схапіць рукамі гэты ўплыў. Знайсці што канкрэтна. Так, знайсці вось гэты механізм. Вось ёсць ідэя дуалізму, мы яе шмат дзе бачым. Ёсць ідэя пасмертнага суда, мы яе шмат дзе бачым. І вельмі складана ухапіць рукамі, дзе канкрэтна вось гэты зараастрызм вось непасрэдна аказаў уплыў. Хаця ўплыў відавочна ёсць. Вельмі шмат супадзейнасць, вельмі шмат вось такога падобных ідэяў. Я зараз, дарэчы, згадала вось адзін выпадак гэтага ўплыву, гэта свята Наўруз, якое было ў зараастрызме, і хаця яно належыць як быццам бы зараастрыйскай традыцыі, Наўруз сёння святкуюць на вялікай прасторы ад Казахстана. Так, гэта Новы год, які адбываецца ў сакавіку. Хутка ўжо ён будзе. І яго святкуюць на вялікай прасторы ад Казахстана да Ірана. Так. І гэта вялікае свята. Але сёння яно ператварылася хутчэй такое ў свята вясны, Новага году, росквіту адраджэння прыроды і страціла вось той рытуальны рэлігійны сэнс, які быў у ім у зараастрызме. Таму вось мазгавым штурмам мы ўсё ж такі адзін прыклад знайшлі. Адзін знайшлі, дакладна. Дзякуй вялікі за ваш расповед. Насамрэч, вельмі цікавая тэма, яна вялікая, і тут можна яшчэ даследаваць і даследаваць. Дзякуй вялікі за вашы даследаванні. Я спадзяюся, яны будуць плённымі і далей. Дзякуй, Ганна, за запрашэнне, і падпісчыкам вашым дзякуй за вельмі цікавае пытанне, бо сапраўды ў нашай прасторы гэтая тэма не сказаць, каб была сильна папулярная, таму вам увогуле асабіста дзякуй за падкаст, за папулярызаванне гісторыі, не толькі нашай айчыннай гісторыі, што вельмі важна, але і гісторыі, якая належыць усяму сусвету. Так, узаемна. Калі ласка, што называецца. Калі ёсць у слухачоў пытанні, калі ласка, заходзьце на тыя платформы, дзе можна оставляць каментарыі, пішыце вашы каментарыі, задавайце пытанні, пастараемся на іх адказаць. У Ютубе, там у Кастбоксе, у Spotify можете оставляць каментарыі. І, канешне ж, цікаўцеся не толькі гісторыяй Беларусі. Нагадваю, што у падкаста ёсць соцсеткі. Подписывайтеся. Неўзабаве там будзе невялічкі пост з ілюстрацыямі паводле нашай размовы. Нагадваю, што можна скарыстацца промакодам DZYAGEL21 у онлайн-гіпермаркеце 21vek.by. Зніжка будзе ад 3 до 5%, в залежнасці ад тых тавараў, якія вы набываеце. І я нагадваю, што ёсць платформа Patreon і Buy Me Coffee, каб падтрымаць падкаст грашыма. Дзякуй вялікі існуючым патрону і да новых сустрэч. Да новых сустрэч, дзякуй.